Первый информационный представляет. В открытом доступе. У нас нет тайн от своего народа. Гэтаму рызыканту павязло. Некалькі тыдняў у гіпсе. Вось цана яго безразважнасць. Белым па чорнаму. Няўжо не бачна, няўжо не зразумела. Паглядзіце, можа, гэта вашы знаёмыя так груба парушаюць правілы руху. Правільны пераход вуліцы павінен стаць жалезным законам для кожнага пешахода. Так, ці прыкладна так выглядае ў вачах шафёра вуліца ў гадзіну пік. Усе спяшаюцца на работу, з работы, на вакзал, з вакзалу, у кіно, з кіно, на чырвоны свет, на жоўты свет. Такі рытм нашага жыцця. Ці можаце вы імгненна астанавіцца, калі вас пакліча знаёмы ці міліцыянер? Ці можа шафёр імгненна затармазіць аўтобус ці цяжкі грузавік, калі ідзе мокры снег, калі асфальт пакрыты ільдом? Не. Толькі за студзень гэтага года ў рэспубліцы па віне пешаходаў адбылося больш за 100 здарэнняў, у час якіх загінула 20, паранена 79 чалавек, пашкоджана 30 аўтамашын. Падумайце аб гэтым, таварышы. Усё больш інтэнсіўным робіцца рух на дарогах рэспублікі. І часцей падпільноўвае нас небяспека. Няшчасны выпадак – гэта чыесьці слёзы і гора. Служба дзяржаўнай аўтаінспекцыі вядзе тлумачальную работу. Новай яе формай стала дэманстрацыя вынікаў дарожных катастроф. Першая ў Мінску выстаўка прымусіць многіх з нас больш пільна захоўваць правілы дарожнай бяспекі. Звярнуць увагу насельніцтва да захавання парадку на вуліцах і дарогах. З гэтай мэтай па ўсёй краіне праходзіў усесаюзны месячнік бяспекі руху. Вынік – колькасць цяжкіх здарэнняў значна скарацілася. Гэта яшчэ раз падкрэслівае, усім нам, і вадзіцелям, і пешаходам, неабходна помніць, бяспека руху – наша агульная справа.